З двух чэргаў складаецца праект па рэканструкцыі вадазабору Белянок, які на працягу апошніх 5 месяцаў увасабляецца на Драгічыншчыне. Так, у межах першай чаргі рэканструкцыі была праведзена замена водаводаў, а таксама тампанаж 5 артэзіянскіх свідравін. Рэалізацыя другой чаргі маштабнага праекту – будаўніцтва станцыя безжалезвання, ужо на этапе завяршэння. Станция безжалезвания строилась за счет средств Мирового банка реконструкции и развития. У нас есть фирма при Министерстве жилищно-коммунального хозяйства Белкомтехинвест. Она в этом банке сотрудничает, и нам выделили на эту станцию $1 200 000 США. Все эти деньги будут в этом году освоены. Сёння на аб'екце праходзяць апошнія будаўнічыя і пусканаладчыя работы, працэс, які ажыццяўляюць будаўнікі ПМК-35 Пінск-Саўгазбуда, а таксама спецыялісты па наладцы абсталявання станцыі. І ўжо літаральна праз некалькі дзён станцыя безжалезвання агульнай магутнасцю 4000 метраў кубічных у гадзіну запрацуе. Мы этой станцией полностью обеспечиваем питьевой водой стандартного качества город Драгичин и ближайшие населенные пункты. С вводом этой станции у нас поднимается почти до 90% потребительское качество, будет все население обеспечено района, а было 13% на сегодняшний день. Больш за 200 кіламетраў вадаправодных сетак знаходзіцца на балансе мясцовых камунальшчыкаў. 6 станцый безжалезвання працуе ў раёне. Будаўніцтва яшчэ дзвюх у аграгарадках Новая Папіна і Вулька-Сіманавічская запланавана ў рамках рэалізацыі дзяржаўнай праграмы «Камфортнае жыллё і спрыяльны асяродак» на 2016-2020 гады за кошт абласнога бюджэту з увядзеннем іх доступ да водазабеспячэння адпаведнага ўсім патрабаванням атрымае каля 1500 чалавек. Модернизации котельных. Также по тепловым сетям шла модернизация. У нас 90% находится в предизоле тепловых сетей. Также мы планируем на следующий год строительство новых очистных сооружений по городу Драгичину. Проектные работы начались. Но надеемся, что в следующем году, к концу года, у нас будет новое очистное сооружение.